На сайт гомельскага аблвыканкама прыйшоў зварот ад жыхароў дома па вуліцы 8 Іншагародняй з просьбай зрабіць баскетбольную пляцоўку. Гэта дазволіць узмацніць здароўе нашых дзяцей і на асабістым прыкладзе прывучыць іх да здаровага ладу жыцця, адзначалася ў заяве. Да просьбы людзей не проста прыслухаліся, але і аператыўна выканалі яе. Сёння на месца выехалі нашы карэспандэнты. Дом нумар 7А па 8 Іншагароднай вуліцы пабудавалі каля 3 гадоў таму. Яшчэ праз 2 гады заселілі суседнюю шматпавярхоўку. Па сутнасці, гэта тэрыторыя маладых сем'яў. Аматары спорту звычайна прыходзяць на размешчаны побач стадыён дзяржаўнага каледжа народных промыслаў. Гэта, дарэчы, адзіны такі спартыўны аб'ект ва ўсім мікрараёне. Адміністрацыя установы нічога супраць не мае. Выключэнне складаюць толькі часы, калі на стадыёне праходзяць вучэбныя заняткі. Наш вучэбнае завядзенне знаходзіцца в мікрараёне завода станочных узлоў, і наша спартыўная площадка з'яўляецца адзінай в данным мікрараёне. Поэтому мы всегда ідём навстречу просьбам местных жителей позаниматься на нашей спортивной площадке. Здесь играют и в футбол, занимаются бегом в утреннее и вечернее время, когда нет занятий на нашей площадке. Также у нас работают спортивные секции, которые посещают в том числе и местные жители. Это занятия в фитнес-зале, в тренажерном зале, занятия по волейболу, ну и другим видами спорта. Просьбу створить у дворы новобудовля баскетбольную пляцовку можно назвать коллективной, хоть под электронным зворотом у аблвыканкам усяго один подпись. Во всяляким выпадку такая думка неодноразово выказывалась мясцовыми жыхарами. Шмат кто из них выховывая по некольки детей, і спартыўная пляцоўка тут пуставаць не будзе. Дарэчы, падчас прыезду нашай здымачнай групы, калі дарослыя знаходзіліся на працы, а дзеці ў навучальных установах, баскетболам займаліся навучэнцы каледжа. Гэта дае падставу меркаваць аб высокай эфектыўнасці выкарыстання спартыўнага збудавання. Дом для маладых сімей, і дзеткі з удавольствам іграюць. Это очень большое, очень значительное и очень приятное мероприятие для всего, в общем-то, дома, да, и думаю, что для соседних тоже домов. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Андрей Иванов, телерадиокомпания «Гомель».